Добра. А може ось такі приміром каралі? Давайте, давайте. Так. Гляді, ну як? Не, не підходить. Так, а може ось такі? Ось так. Ой, привітання, сябры. І ось так цілий вечір. Примираючи нешта. Дзяўчынкі. Яна, Феечка, може хопіць, калыханка пачалася. Ой, пробачьте, сябры. Добрый вечер. Привітання, дзяўчынкі і хлопчики. Мы просто вельмі захапіліся. Нас з Тёмом завтра запросили на день народження. Мы уже і подарунок подрыхтовали. А зараз Феечка допомагає мне пригоженько апрануться. Ой, ніколи не разумеў, чаму дзяўчынкі столькі часу перед люстэркам крутяцца. Не тое, што мы. Правда, хлопчыкі? 2 хвіліны і гатовыя. Гэта одно з наших адрозненняў. Мы сваёй знешнасці больше увагі надаем, чым вы. Бо хочам быць прыгожымі. А я і так заўсёды прыгожы. А я б, Тёма, табе параіла апрануцца на дзень нараджэння па-святочнаму. Мне і так рады будуць. І все ж таки я з Яною згодная. Не пашкодзіць табе прывесці сябе ў парадак. І прычасацца акуратненько. О, пачалося. Можа, мне яшчэ і бантик завязаць? Не, бантик не трэба, а вось гальштук-бабачку можна выбраць. Выбірай, якой табе больш падабаецца. Тёма, мы зараз і табе касцюмчык падбяру. Я не магу. Я гуляю. Ах так? Значыць, ты не хочаш, каб цябе ў наступны раз запросілі ў госці? Ну, чаму гэта? Я, вядома, хачу. Тады давядзецца пастарацца. Ой, ну, добра. Ой, прымірайся. Ура, ура! У мяне ёсць некалькі прапаноў. Ой, хвіліночку. Ось так. Ось так. Ой, ну вось цяпер ты цудоўна выглядаеш. Не сорамна будзе з табой у госці ісці. Нарэшце, ось, спадзяюся на гэтым усё. Не. Што яшчэ? А ты ўсе правілы паводзін у гасцях памятаеш? А гэта яшчэ што? Ну як жа, вельмі важныя правілы. Іх усе павінны ведаць. А можа, я і ведаю, просто забыў. Ну нічога, мы зараз усе разам іх паўторым. А давайте так, нібы мы з Феечкай гаспадары, а ты гость. Ось так, хутка госці прыйдуць, у нас усё гатова. Усё, а вось і першы. Ай, так, ух ты, смачненькая. Ой, покладите мне поболь. Ой, нешта не так. Ну, вядома, ты забыў павітацца. Ветлівыя асобы ніколі так сябе не паводзяць. Ой, правду, прабачце. Прывітанне, Феечка, прывітанне, Яночка. А цяпер можна мне смачненькага? Па правілах этыкету трэба пачакаць, пакуль гаспадары запросяць цябе да стала. А, ну добра, я тады пакуль вось з гэтымі цацачкамі пагуляю. А цяпер што? Калі ты прыйшоў у госці і табе захацелася што-небудзь узяць, трэба спачатку папрасіць дазволу. Зразумела. А можна мне, калі ласка, пагуляць з вашымі пазламі? Так, можна, толькі потым пастаў на месца. Добра. Ну а зараз запрашаю ўсіх за стол. Я першы. Зноў я нешта неправільна зрабіў. Ну, вядома, хіба ж можна штурхацца і хапаць усё першаму. Па правілах хлопчык павінен ветліва прапусціць дзяўчынку сесці першай. А за столом спачатку прапанаваць пачастункі ёй і другому суседу побач. Ага, раптам мне самому не дастанецца. Дастанецца. Пра гэта павінны паклапаціцца гаспадары, каб усім усяго хапіла. Ой, ну добра, Яночка,
Хочеш, а баранок і цукерку? Ой, з задовольненням, дякую. А ви, феєчка? Який у нас вихований гость. Сядайте, я зараз налью чаю і будемо частуватися. Яна, а давай баранками кидаться. Смішно буде. Ну ні, Тьома, такого гостя більше нікуди не запросять. А чому? Я ж просто хотів погуляти. Ну хіба можна кидатися їжею? Ніколи так не роби. Так не роби, гэтак нельга. А коли ж можна повеселитися? Після стола ми всі разом погуляємо. Ну, добра. Вось гэта, Тёма, і ёсць асноўныя правілы паводзін у гасцях. Дык яны зусім не складана, я ўсё запомніў. Галоўнае быць уважлівым адзін да аднаго. Правильно, малайчына. Ну а зараз будем частоваться и глядеть мультфильм. Здорово! Ну что, мультик поглядели, до завтрашнего похода в гости подрыхтовалися. Зараз час добренько отпочить. Каб быць бадзёрымі і вясёлымі, хадзем, Тёма, зубкі чысціць. Хадзем. Добрай ночы, дзяўчынкі і хлопчыкі. Да побачення, сябры. И чаровных усім снов. Довгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая в далекий. Сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо, тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай.